Як жа лёгка шчасліваю быць! Дастаткова ў настроі прачнуцца, усяму свету, сабе ўсміхнуцца. Вось як лёгка шчасліваю быць! Як жа проста душой расквітнець! Навучыцца дабро трэба бачыць. Вас пакрыўдзілі? Лепей прабачыць. Вось як проста душой расквітнець! Як жа страшна мысліць негатыўна, думкі змрочныя ў сабе таіць, і пры гэтым не гарэць, а гніць. Вось што значыць мысліць негатыўна. Як ганебна кагось папракаць і шукаць ва ўсім злую прычыну. Ведаць, за нішто я гіну, бо ганебна людзей папракаць. Як жа добра ў дарозе нам быць, у той, якую ты сам выбіраеш, дзе ты марыш, дзе творыш, кахаеш. У дарозе той добра нам быць. Навучыцеся ў шчырасці жыць і цаніць, што жыццём нам даецца. Усе справы ідуць хай ад сэрца, і дасць Бог вам шчаслівымі быць.